У верасні ва ўсім свеце сваё прафесійнае свята адзначылі фізіятэрапеўты. Што ўяўляе сабой гэта незвычайная вобласць медыцыны, нам расказала загадчык аддзялення медыцынскай рэабілітацыі Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы Аксана Калістратова. 51 год у Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы функцыянуе аддзяленне фізіятэрапіі. За гэты час умацоўвалася матэрыяльная база, шмат чаго змянілася. Але адно засталася нязменным – высокаякасная дапамога, якую аказваюць спецыялісты дадзенага профілю. З 2001 года на базе фізіятэрапеўтычнага аддзялення было створана аддзяленне медыцынскай рэабілітацыі, якое таксама выкарыстоўвае фізічныя фактары ў лячэнні пацыентаў. Хочу сказать, что физические факторы, которые используются в лечении и реабилитации пациентов при различной патологии, это те факторы, которые человека окружают в его постоянной жизни. То есть их воздействие очень физиологично для человека. Второе – это методы совершенно безболезненные. То есть поэтому и детки охотнее на это идут, и пациенты наши. Многие из них носят даже, так скажем, приятный характер для людей, в частности, если возьмем водолечение. Второе, что эти физические факторы практически не имеют побочных эффектов, такие, как есть у медикаментозных препаратов. И для физических факторов характерно более длительный период после действия. То есть, например, вы прошли курс физиотерапевтических процедур в определенном направлении, значит, эффект может появиться, но не сразу. Но в течение 3-6 месяцев этот эффект можно поддерживать. Спецыялісты-фізіятэрапеўты аказваюць дапамогу пациентам досыць широкага профилю. Медицинская реабилитация проводится практически при всех видах заболеваний. То есть она имеет очень широкие показания. Это заболевания неврологического профиля, в частности, пациенты с дискогенными проявлениями остеохондроза, после операции на позвоночнике, удаления грыж. Это пациенты после перенесенных черепно-мозговых травм с неврологическим дефицитом и после нарушения мозгового кровообращения. Это сердечно-сосудистая патология. Пациенты после перенесенного инфаркта миокарда, после операции над сердцем. І гэты спіс можна працягваць фактычна бясконца. Таксама фізіятэрапія і ў прыватнасці медыцынская рэабілітацыя неабходна для пацыентаў з рознымі траўмамі, хранічнымі і прыроджанымі захворваннямі. Для іх ажыццяўляецца разнапланавае лячэнне. Ингаляционная терапия, это кабинет теплолечения, это кабинет магнитотерапии, высокочастотной терапии, магнитолазерная терапия у нас присутствует, водолечение, кабинет массажа и зал лечебной физкультуры. На дадзены момант аддзяленне медыцынскай рэабілітацыі функцыянуе не ў поўную сілу. Віной таму яшчэ не да канца адступіўшая каранавірусная інфекцыя. У асноўным на лячэнні зараз знаходзяцца пацыенты на стацыянары. Аднак у хуткім часе аддзяленне будзе гатовы прыняць усіх жадаючых умацаваць сваё здароўе пры дапамозе бязбольных і пры гэтым эфектыўных працэдур.